Але фактычна пытанне не ў гэтым. Пытанне ў тым, што нас аб'ядноўвае, што нас раз'ядноўвае. Бо ёсць адна крайнасць, і вот е можна называць тым, што чым пужаюць літвінізмам, калі беларусы кажуць, што Вялікае княства літоўскае рускае жамойцкае это была выключна беларуская дзяржава. Это один момант, калі мы цалкам прэтэндуем на гэту гісторыю, а яна была супольная. З другого боку, вядома, што калі был раздел Рэчы Паспалітай, то Расія тлумачыла то, што яна рабіла, забіраючы землі, у першую чаргу землі Вялікага княства, тым, што мы вяртаем то, што было нашым, яно было рускае. І вось гэтыя вот рэчы, яны сапраўды кепска прагавораныя з аднаго боку, з другого боку, яны з'яўляюцца прычынай, ці абгрунтаваннем для палітычных дзеянняў. То бок трэба размаўляць. Трэба размаўляць. А вось гэтыя надпісы гэтага хлопчыка, з якога затрымалі Вільня наш, ён там пісаў, ці мы адносім гэта, па-першае, да правакацыі беларускай прапаганды, ці, мабыць, расійскай, бо гэта такая крымнашаўшчына таксама. І ці можа вось гэтая колькасць надпісаў і дзеянняў прапаганды ці нейкіх агентаў сапраўды сапсаваць адносіны паміж літоўцамі, грамадзянамі і беларускімі грамадзянамі і беларускамі? Могуць. Вот хто канкрэтна был замоўшчыкам, я не гатовы сказаць, трэба разбірацца, але само па сабе на мінулай парламенцкай кампаніі у Літве вось такія, можна сказаць, ксенафобскія погляды на беларусаў былі часткай палітычнай кампаніі. Яны, з аднаго боку, мабілізавалі электарат, які мог прагаласаваць за пэўныя палітычныя сілы, а з другого боку, ён рабіў шкоду нашаму сяброўству паміж беларусамі і літоўцамі. І вось гэта тое, што натуральна будзе выкарыстоўвацца ворагамі Літвы і ворагамі дэмакратычнай Беларусі, то это натуральны працэс. Іншае пытанне, што вось мы ведаем, што часам бывае, што людзі не ведаюць, што і навошта яны робяць з аднаго боку, і могуць заплаціць, яны могуць рабіць проста як наёмныя людзі. А з другого боку бывае так, што яны думаюць, што я гэта зраблю, каб было лепей, бо я пакажу на ворага. Вот, памятаеце, был такі фільм, дзе быў Шарапов, там вор мусіць сидзець в турме, а калі ён мы яго не злавілі за руку, то мы падкінем яму кашалёк. Людзі могуць думаць па-рознаму. А вот што па-сапраўднаму шкодзіць? Вы ведаеце, літоўцы мала ведаюць пра беларусаў. І вось сацыялагічныя даследаванні это паказваюць. І вот мой асабісты досвед, я вучыўся ў Літве, крыху даўней, але тым не менш. Яны добра ведалі, што адбываецца в Расіі, але вельмі мала ведалі, што адбываецца в Беларусі. Хаця мы мяжуем, мы блізка, і беларусы лічылі Вільню трэцім аэрапортам Мінск-3. Вельмі часта ездзілі, але мы ездзілі як турысты, але мы мала інтэграваліся ўнутры. І гэта таксама наносіць шкоду свайго кшталту, бо не давала магчымасці пабачыць адзін аднаго. Вось апытанне, якое паказвалі, сацыялагічнае пытанне, якое паказвалі на канферэнцыі, там штосьці каля 12% літоўцаў маюць непасрэдную камунікацыю з жыхарамі Беларусі. Гэта вельмі мала, бо мы мяжуем. А вот у беларусаў трішку па-іншаму. Мы таксама не ведаем асабліва пра літоўскую палітыку, але мы ведаем, дзе знаходіцца Акропаліс. Мы ведаем, дзе знаходіцца аэрапорт. Так. Гэтыя рэчы для беларусаў былі вядомыя, але мы пра гэта нічога не ведаем пра літоўцаў. А гэта моўны бар'ер ці вось успрыманне як ворага свайго? Это не толькі моўны бар'ер, гэта просто мы не праклалі сцежку адзін да аднаго. Гэта вялікі працэс, які трэба было бы рабіць. А вот наконт таго, што робяць прапаганда, вот канкрэтна мы в медыякі рабілі даследаванне, у межах якога стала бачна, што вот ёсць такі канцэпт вялікі іншы, у параўнанні з якім параўноўваецца, што адбываецца ў нас в краіне. Вот раней у беларускай прапагандзе вялікім іншым была Польшча. Это той, хто з кім параўноўваўся... Для беларусаў. Для беларускай прапаганды. Вот яны паказвалі, што вот Польша НАТО, Польша хоча забраць, там і гэтак далей. Зараз увага трохі пераключылася на Літву, і мы проста бачым, што... І вот міністр замежных спраў Беларусі Ржанкоў кажа, што вот з Польшай мы хутчэй можам наладзіць сяброўскія адносіны, чым з Літвой. Трохі памяняліся вектары, і гэта накладваецца, безумоўна, на
тое, што нясуць прапагандысты. Ну а ці это працуе, ну цяжка сказаць. Мы мала ведаем народ, адзін народ пра другі народ, мы мала супольна кантактуем, і мы маем нейкія розныя стэрэатыпы, міфы, і все гэта разам падбухторваецца для таго, каб паказаць. Вось там літоўцы заняпад, разбурэнне, няма эканомікі, а в Беларусі все квітнее і расце. І гэта можа выглядаць так, бо мы мала ведаем. Гэта робіцца з-за таго, што з Польшай не вельмі пасуе ўжо параўноўваць, бо Польша такая вялікая краіна. Тут можна толькі паразважаць. Калісьці вялікім ворагам былі Злучаныя Штаты, але зараз уже так выказвацца нельга. Калісьці вялікім ворагам не был Еўрапейскі Саюз, зараз пра яго пачалі казаць як пра імперыю. Все складана, але разам з тым грамадская думка, яна даволі такая інерцыйная. І вот калісьці яшчэ прафесор Манаев праводзіў даследаванне ў Беларусі, і там аказалася, паставілі такое пытанне, ну вот кого вы лічыце найбольш варожа пастаўленым да беларусаў? І там называлі Злучаныя Штаты. А як бы вы паставіліся да таго, каб ваш сын ці дачка там ажаніліся, пабраліся шлюбам з амерыканцам? Ну, то бок, на нейкім узроўні прапаганда спрацоўвае, і гэта, ну, людзі пагаджаюцца. На ідэалагічным. На такім ідэалагічным. Але калі гэта тычыцца жыццёвых, пабытовых рэчаў, сямейных рэчаў, то, аказваецца, яна разбураецца. Слухайте, я думаў калісьці, што гэта быў фейк, але ж гэта быў не фейк. Калі по тэлебачанню распавядалі аб тым, што ў Злучаных Штатах Амерыкі на сметніцах амерыканскія дзеці едзяць пацукоў. Я зайшоў у YouTube, я знайшоў гэта від, яно насамрэч існуе. Евгений Викторович Новиков вёў такую телепередачу «Правозащита. Взгляд в мир». Там, ну, гэта было... Ён прыводзіў нейкія інтэнсэнцыі чагосьці, чаго нават не было за часам савецкай прапаганды. Бо савецкая прапаганда, ну, вядома, што, як казалі ў тым фільме «Город контрастов», любая капіталістычная краіна, яна розная. І тут можна было знайсці і тое, і тое. Яны знаходзілі то, што ім было трэба для пацвярджэння свайго наратыву. Але яны не факт, што выдумлялі асноўную канву. Тут жа даводзіцца казаць пра рэчы, якія абсалютна немагчымыя. Бо, ну, не ведаю, калі хтосьці меў досвед падарожжа па Злучаных Штатах, то, у прынцыпе, это краіна, дзе, безумоўна, ёсць куча праблем, але вот праблема голода там не самая першая. Ну, так. Вяртаемся да Літвы. Да Літвы, а вось пра... Можна я? Давай ты. За апошнія гады як змяніліся адносіны літоўцаў, простых грамадзян і экспертнага поля, літоўскага экспертнага поля менавіта да Беларусі увогуле, да беларускай улады і да беларусаў і да беларускай дыаспары. Ось такое складанае пытанне. Складанае пытанне, я не на все змагу адказаць. Вот глядзіце, калі казаць да 20-го года, у значнай ступені было неведанне. Ну, просто неведанне... Нешта адбываецца, перыядычна расказваюць нешта, нехта прыязджае у Вільню там ці штосьці падобнае, але разам з тым, нават калі, вот, можа, памятаеце, быў такі палітычны дзеяч Семён Шарэцкі, ён узначальваў Верховны Савет, які быў распушчаны ў Беларусі, але Літва тады дала яму магчымасць працаваць, і ён быў госцем дзяржавы як кіраўнік беларускага парламента. Афіцыйна гэта было. І нават на той момант літоўцы мала ведалі пра Беларусь і беларускую, ну, шарагова літоўцаў. Эліта ведала, безумоўна, палітыкі ведалі. Вялікі ўсплёск быў у 20-м годзе, і Літва была адна з тых краінаў, якая дала магчымасць в'ехаць многім беларусам, якія уцякалі ад пераследу. Гэта зрабіла Літва, гэта зрабіла Польша, але потым адбылася шырокамаштабнае ўварванне Расіі ў Украіну, і настроі в Літве памяняліся ў значнай ступені. Ну, стала бачна, што ёсць пагроза, і прычым такая ваенная пагроза, якая побач з Літвой, і шмат якія рэчы сталі успрымацца, ну, не так проста, і памяняліся вектары, ну, такая вот абарончая, такая мілітарыстычная ў значнай ступені
частка дыскурсу стала падвышацца. І тут уже стала, з аднаго боку, не да беларусаў, а з другого боку, ну, глядзіце, здаецца, што ў Вільні многа беларусаў. Правда, тут ёсць гульня з лічбамі, бо з тых многіх беларусаў, якія атрымалі від на жыхарства в Літве, больш за палову гэта кіроўцы фураў, якія в Літве нават і не жывуць. Яны маюць беларускія пашпарты, працуюць на літоўскую кампанію, катаюцца па Европе. А калі казаць пра беларусаў, якія выехалі па палітычных прычынах, то лічбы называюць розныя, але гэта каля 1500 всяго толькі. Але разам з тым это атрымалася так, што гучыць многа рускай мовы, і зараз сталі казаць, што это відавочна беларусы. Насамрэч, это не відавочна беларусы, это могут быть и украинцы, это могут быть и россияне, это может быть все, что угодно. Але само по себе это стало выкликать, ну, такое пэўнае незадавальненне. А цікава, памятаеш, першае паведамленне, якое атрымаў, калі выйшаў за Крэсціна, гэта было паведамленне ад амбасадаркі, літоўскай амбасадаркі. Што патрэбна? Дапамога патрэбна, віза патрэбна, прыходзь, усё зробім. Ну, зразумела, вось гэта на ўзроўні элітаў, на ўзроўні аналітыкаў, на ўзроўні дзяржавы, але на ўзроўні... Але ў 20-м годзе і да 22-го года гэта сапраўды была вялікая такая эмацыйная хваля салідарнасці, але потым пачалі ўзнімацца ўжо і іншыя пытанні, то бок яна адышла на другі план у значнай ступені. І зараз не супадае таксама, што ведаюць палітыкі, што ведаюць эліта і што ведае шараговец, бо насамрэч, ну, для людзей узнікае пытанне, а чаму я не магу паехаць у Беларусь, напрыклад. Ім не забаронена ехаць у Беларусь, але, ну, узнікаюць нейкія складанасці. Яны не збіраліся там, можа быць, рабіць інвестыцыі ці перасяляцца ў Беларусь, але яны маглі ездзіць за танным бензінам, там, ну, нешта такое. І, акрамя таго, ёсць шмат хто глядзіць на Беларусь праз тэлеэкран, як пра край, у якім ёсць прамысловасць, ёсць парядачак і гэтак далей, там, справядлівая дзяржава. Беларусь 24, мне падаецца. Ну, так. Ну, зараз уже, можа быць, это і выключылі з кабельных сетак, але, тым не менш, пэўны эфект ад такога ўздзеяння быў, бо было тое, з чым можна параўнаць. Вот для Літвы тады Беларусь была вялікі іншы краіна, з якой таксама можна было себе параўноўваць. Але само па сабе, ну, гэта ў значнай ступені медыа-эфекты, тое, што з аднаго боку людзям не перакрыжоўваюцца з іх жыццёвымі інтарэсамі, а з другого боку ім даецца, ну, як нешта страшнае ці нешта небяспечнае расказваецца, ну, і яно запамінаецца, бо мы все ж таки рэагуем на такія выклікі. Глядзі, ну, ось затрымалі гэтага хлопчыка, які маляваў Вільня наша. Ён літовец. Так. Мабыць, гэты факт неяк палепшыць адносіны паміж беларусамі. Перакрэсліць меты, зонды, фуры, перакрэсліць усё тое, што было. Гэта ваш, усё маляваў, гэта не мы. Гібридную агрэсію в Літве, канешне, разумеюць. І гэта тое, што нельга выкрэсліць. А вот што тычыцца гісторыі з літвінізмам і Вільня наш, ваш, то гэта працуе, бо літоўскія спецслужбы неаднаразова выказывалі меркаванне, не толькі з гэтым інцыдэнтам, а і з ранейшымі, што такой пагрозы няма, што гэта не беларусы з дэмакратычнага асяродку, і што гэта, хутчэй за ўсё, распрацоўкі спецслужбаў варожых краінаў. Хацелось, каб гэта разумелі шэрагоўцы таксама, грамадзяне. Тым не менш, паколькі гэта не ёсць мейнстрімам, а мейнстрім — это тое, што ёсць у газетных загаловках, на тэлеэкранах, калі людзі абураюцца і выказваюць, вот, нас хочуць забраць краіну. Вось мы рабілі даследаванне, ёсць такая перадача «Клуб редакторов». Гэта, у пэўным сэнсе, квінтэсенцыя беларускай прапагандысцкай машыны. Вот менавіта літвінізм у тым сэнсе, якога баяцца в Літве, там яго не было. Просто не было зусім. Вот, але
часам, калі акрамя выпадаў пра тое, што Літва загінаецца і так далей, ну это ж зусім не пра літвінізм, это пра тое, што там все кепска. Часам запрошаныя госці расказвалі пра тое, што калісьці Верховны Савет прэтэндаваў на тое, што Літва выходзіць з Савецкага Саюза, а верніце нам край. І быў інцыдэнт, калі казалі пра тое, што Сталін падарыў. Але само па сабе гэта таксама было зусім нечастотна, это мала. Часцей за ўсё казалі пра іншае, што это кубло збеглых, гэта пагроза і гэтак далей. Ну, то бок, для беларускай аўдыторыі прапаганда прапануе зусім іншыя падыход да гэтай тэмы. А вот для літоўскай аўдыторыі падкідваецца тэма, дзе беларусы збіраюцца забраць Вільню і нейкія іншыя пагрозы нацыянальнага ўзроўня. Дык Пётр I падарыў Літву СССР. Так, не збіраюцца яны нічога, беларусы, забіраць. Дзякуй вялікі, што прыйшлі да нас. Паўлюк Быковскі, наш калега, сябра, медэксперт і чалавек, які распавядае нам нармалёвымі словамі пра тое, што адбываецца з беларусамі ў іншых краінах і з іншымі краінамі. Пра тое, што свет жыве не толькі дрэннымі навінамі, сведчыць наш наступны матэрыял. Дзіцяня макакі Панч з японскага зоапарку, якое праславілася дзякуючы плюшаваму арангутану, паступова сталее. Цяпер яно ўсё радзей трымаецца за цацку і ўсё часцей за іншых малпаў. У зоапарку кажуць, за апошнія тыдні Панч пачаў сам падыходзіць да сваіх суродзічаў, спрабаваць з імі камунікаваць і нават гуляць разам. Спачатку ён увесь час трымаўся за плюшавага арангутанга, і бывалі моманты, калі ён выглядаў напалоханым. Але зусім нядаўна ён пачаў самастойна падыходзіць да іншых малпаў, спрабаваць з імі камунікаваць і нават гуляць разам. Такіх сітуацый становіцца ўсё больш, і нас, як даглядчыкаў, гэта вельмі абнадзейвае. Але разам з папулярнасцю прыйшлі новыя праблемы. Паглядзець на самую мілую зорку інтэрнэту прыязджаюць натоўпы, настолькі вялікія, што зоапарк быў вымушаны ўвесці новыя правілы. Абмежаваць час назірання, забараніць стрымінг каля вальеру і павялічыць колькасць супрацоўнікаў. Калі занадта шмат людзей назірае за вальерам, малпы пачынаюць адчуваць стрэс, акрамя таго, узнікаюць праблемы з доўгімі чэргамі на ўваходзе. Усё гэта выклікі, з якімі даводзіцца працаваць зоапарку. І ўсё ж галоўная навіна добрая. Панч паступова знаходзіць сваё месца ў мальпачай кампаніі. Пасля амаль 4-гадовай паўзы паўднёва-карэйскі кей-поп-гурт BTS вярнуўся на сцэну. Бясплатны канцэрт на плошчах Хванхвамон у гістарычным цэнтры Сеула сабраў сотні тысячаў гледачоў. Яшчэ 18,5 мільёнаў чалавек сачылі за выступам онлайн. Трансляцыю ад Netflixу паказалі ў 190 краінах. У складзе гурта 7 выканаўцаў: RM, Чин, Шуга, Чэй-Хоп, Чимін, Ви і Чонгук. Напярэдадні вяртання BTS выпусцілі доўгачаканы альбом «Арыранг». Назва адсылае да знакамітай карэйскай народнай песні, сімвалу нацыянальнай ідэнтычнасці і стойкасці, неафіцыйнага нацыянальнага гімну Карэі. Ужо ў першы дзень продажу альбом разышоўся накладам 4 мільёны копіяў. Гэты выступ стаўся першым супольным канцэртам гурта з кастрычніка 2022 года. Тады творцы ўзялі паўзу, каб прайсці абавязковую вайсковую службу. Ужо ў красавіку BTS выпраўляецца ў сусветны тур. 82 канцэрты ў больш як 30 гарадах, ад Сінгапуру і Токіа да Лондану і Лос-Анджелесу. Тур працягнецца да наступнага года і паводле прагнозаў можа прынесці каля $1 мільярда. Але ў паўднёвай Карэі падкрэсліваюць, уплыў BTS даўно выходзіць за межы эканомікі. У Лондоне адкрылася незвычайная выстава пра Клеапатру. Гэта не проста экспазіцыя, а поўнае пагружэнне ў старажытны Егіпет з віртуальнай рэальнасцю, галаграмамі і нават падарожжам у метасусвеце. Наведнікі надзяваюць акуляры віртуальнай рэальнасці і нібыта пераносяцца ў Александрыю, могуць прайсціся па палацы Клеапатры, зазірнуць у грабніцы і нават папрысутнічаць на знакамітай марской бітве пры акцыі. Экспазіцыя складаецца з 9 інтэрактыўных залаў і расказвае пра жыццё апошняй царыцы Егіпту. Але на выставе прадстаўленыя і сапраўдныя артефакты. Кожны мае сваё ўяўленне пра Клеапатру і пра тое, што значыць яе гісторыя. Хтосьці звяртае ўвагу на палітыку, іншыя на яе выгляд або адносіны. Але гэтая выстава трымаецца таго, што нам сапраўды вядома, і расказвае гісторыю, абапіраючыся на факты. Вядома, застаюцца прабелы, але мы не імкнёмся спецыяльна абвяргаць міфы. Мы проста паказваем гісторыю такой, якой можам яе расказаць на аснове наяўных сведчанняў.
Што цікавага посцілі беларусы на гэтым тыдні? Так, я палазіў па інтэрнэце, паглядзеў, што агулам было цікавага і што заўважылі беларусы. Так вось, зазвычай это інтэрнэт, это вольная прастора, дзе вольныя людзі самі нешта выкідаюць, і мы это глядзім, і яно праз гэта так файна і Ты гэта выглядае. расіянам раскажы. Так, а беларусам таксама варта пра гэта распавесці, бо ёсць таксама велічэзная колькасць мерапрыемстваў дзяржаўных, прадзяржаўных, якое арганізоўвае дзяржава, і відэа з іх таксама далятае да нас і таксама робіцца папулярным. Але трошку з іншага боку. Вось, напрыклад, у Менску недавно праходзіла кніжная выстава, і да гэтага мерапрыемства яшчэ ладзілі канцэрцік. Пад кніжкі ж, што трэба? Паспяваць, патанцаваць, правда, пад кніжачку. Ну так і вось, давайте паглядзім разам, колькі гледачоў прыйшло паглядзець гэты канцэрт. Спадзяюся, усе яны не прыйшлі туды, таму што сидзелі дома і чыталі добрыя кнігі. Увага на экран. Как мы любим Я бачу. зрителей, аншлаг. Я бачила гэта раніцай, там вяліка. А дзе гэта? А гэта каля... Слухайте, ну, у раёне ёсць калектыў. Калектыў павінны патанцаваць 10 разоў на год, каб у іх было фінансаванне. Ну, вось, калі ласка. Ён належыць да Дома культуры. Напэўна. Дом культуры мусіць паставіць нейкую Не, ну, галочку. патанцавалі ўсё, фота зрабілі, Ну, на чаму сайце не? Мінгарвыканкама напісалі «Было». Всё. Дзякуй Добра. за Хіба мало у нас бездзельнікаў, і кожнага бездзельніка будзем адзначаць, то не хопіць эфірнага часу. Працягнем тэмай сацыяльнай. Кошты ў нашай краіне растуць хуткім тэмпам, все даражэе, а часам коштаўтварэнне адбываецца незразумела. І не адразу можна зразумець. Наша краіна, ты сказаў. Гэта якая? Беларусь. Удакладні. Далей. Вырежаце з TikTok. Значыць, і не адразу, калі бачыш прадукты і кошты на іх, зразумела, ці в гэтай мы краіне жывем, бо часам нетрадыцыйныя прадукты у крамах каштуюць значна даражэй, чым нашыя традыцыйныя, которые у ног наших ляжаць. Так вось, паглядзіце на экран ситуацию в одной из менских крамаў. Какой-то очень сложный выбор, не знаю, что взять. Ананас по 6,99. Или огурец 6,99. по 8,95. Огурец Дыня 9. по 7,99. Дыня Или 8 помидорки амаль. по 10,79. Сложный Ну, выбор, вось. помогите. Вось чалавек просіць даць. 3 кілаграм таматаў, $3. Так. А нават ананас таннейшы за гэта. А беларусы, об этом калі знаем. ласка, напішыце ў каментарах, гэта насамрэч так адбываецца, ці гэта фейк нейкі? Ну, не могуць памідоры каштаваць $3 Яблоки. на снегу. Добра, тады Табе ўжо давайте... Ольга Лойка казала, што ўсё гэта вось сваё, яно стала ўсё вельмі... Давай доламаем Дениса і яшчэ адно. Наконт ананасаў і гэта ўсё, гэта ж з Китаю прыходзіць. О, А Кітай... Бог яго ведае. Так, добра. Бог яго ведае, але Не давай... сталіца нашай родины. Давай яшчэ накінем Денису. Значит, на тыдні падаражэў праезд у грамадскім транспарце. Наземны 10 копеек, метро на 15 копеек падаражэла. І агулам па краіне таксама цягам сакавіка даражэў праезд у грамадскім транспарце. І вось даходзіць гісторыя, як некаторыя жыхары Беларусі вырашылі заінвеставаць не в біткоін, а ясная справа у жетончыкі ад метра, бо яны Дарэчы. на кожны кружочак на 15 копеек падаражэў. Так, добра. Так, І перад тым, як ён падаражэў, Спрабую палічыць. людзі вырашылі, нават ёсць гісторыя, калі чалавечак прыйшоў у касу, каб набыць 3000 жетонаў, але яму не прадалі. А колькі можна ў адной рукі? А хіба не больш за 5? Вот, Я такія памятаю, таксама набываў, ну, максимум 10. Ну то давайте паглядзім, што там адбывалася, і паглядзім, як цяпер у сталіцы людзі хваляцца сваім статусам і Бачце. дэманструюць наяўнасць грошай. Глядзім. Ну, вот так вот Фінансавая, выглядае лакшери. вось як трэба з фінансамі. Эх, шкада, што до 8 сакавіка не падаражэла, можна было б Ружовыя, файныя прыгожыя. падарункі. Ну, Дзякуй. вось, Добра, за добра. гэтай навіны. Неўзабаве чакаем цябе з адказамі на нашае пытанне. А пытанне... Пра Аб'юз. Ці ведаеце вы, што такое аб'юз? Ну, што такое аб'юз, потым пагаворам. Распавядзеш. Добра. такі піражок з бульбай, так? Чакаем. Ведаем і чакаем. Мы ведаем і чакаем вашых адказаў, але з эксперткай пасля ўсё гэта абмяркуем. Лічбавыя валюты будзем Пра абмяркоўваць. грошы, то бок, зноў, не пра жэтончыкі, а пра грошы. Грошы, хорошо. Грошы ў нашых гаманцах змяняюцца. Мы прызвычаіліся да пластикавых картак, але свет стаіць на парозе новай эры лічбавых валют цэнтральных банкаў.
Што гэта такое? Уявіце звычайную папяровую купюру, якая стала нябачнай і пачала жыць у дзяржаўным мабільным дадатку. Гэта не тое самае, што грошы на вашай картцы. Калі вы карыстаецеся карткай, вашымі сродкамі кіруе камерцыйны банк. Лічбавыя ж грошы – гэта наўпроставы рахунак у нацыянальным банку. Гэта так жа надзейна, як наяўная ў сейфе, але так жа зручна, як паведамленне ў месенджеры. Піянерамі грашовай лічбавізацыі сталі краіны, якім трэба было зрабіць фінансы даступнымі для кожнага. Багамы запусцілі свой пясчаны долар яшчэ ў 2020 годзе. Для жыхароў далёкіх выспаў, дзе няма банкаўскіх аддзяленняў, гэта стала выратаваннем. Следам пайшлі Нігерыя і Ямайка. Сярод вялікіх эканомік у гэтай сферы лідаруе Кітай. Лічбавы юань праходзіць маштабныя выпрабаванні. Для Пекіна гэта інструмент кантролю, дзе дзяржава бачыць кожную транзакцыю ў рэальным часе. Захад жа пакуль трымае дыстанцыю. У Еўразвязе і ЗША ідуць спрэчкі. Людзі баяцца, што дзяржава будзе сачыць за кожным іх крокам, а камерцыйныя банкі стануць непатрэбнымі. Беларусь таксама ў трэндзе. Нацыянальны банк ужо распрацоўвае платформу для лічбавага беларускага рубля. Зараз праект на стадыі тэставання. Для Менску гэта спосаб паскорыць плацяжы і спрасціць міжнародныя разлікі ва ўмовах санкцыяў. Чаму свет так імкнецца да лічбы? Плюсы відавочныя, плацяжы імгненныя, а грошы немагчыма скрасці фізічна. Але ёсць і рызыка, поўная празрыстасць вашых выдаткаў для дзяржавы. Лічбавыя грошы гэта ўжо не будучыня, а нашая рэчаіснасць. Пытанне толькі ў тым, калі ваш гаманец канчаткова ператворыцца ў зашыфраваны код. Мы цяпер ведаем, у якіх краінах іншых ёсць лічбавыя валюты, але засталіся пытанні, што гэта такое. Шмат пытанняў. Будзем разбірацца разам з эксперткай. З намі у студыі Настасья Лузгіна, экспертка Цэнтру эканамічных даследаванняў «Бюрок». Добрый день. Што? Не, ну, пачынай, добра. Так не, у нас одно пытанне. Што такое лічбавая вось гэтая валюта, лічбавы грош, і чым яны адрозніваюцца ад грашэй на картцы, вось гэтых, якіх мы таксама не бачым, і грашэй у нейкіх там койнах Ад біткоін, так. От традыцыйнай крипты. Ну да, то есть мы сейчас говорим именно про цифровую валюту, которую выпускает центральный, в данном случае центральный банк, да, вот была вот новость самого национального банка. Она не існуе фізічна. Она физически не існує, ее нету, то есть физически мы ее не можем потрогать, но в чем ее особенность, например, от того же безнала? То есть когда мы пользуемся безналичными деньгами, это значит, что у нас есть счет в банке, и, соответственно, там, когда мы какие-то транзакции проводим, с одного счета в банке переходит на другой счет в банке. В данном случае, как бы, предполагается... Можем наявность отрымать. Мы можем получить наличку, там, перевести куда-то, но это будет все переходить через вот эти вот банковские каналы. А в данном случае получается так, что Центральный банк напрямую как бы нам дает деньги. Да, мы именно вот в цифровом варианте, то есть не в виде налички, а в цифровом варианте. Да, посредником является коммерческий банк, но это не, у банка при этом не будет, этих денег как бы не будет. Он это деньги, которые за вот этой системой самого банка. Вот. То есть получается так, что Центральный банк нам дает эти деньги. Держава. Государство, да. И, соответственно, и мы как бы, можем пользоваться ими как в безналичным не варианте. Будзе існаваць пытання, у якім банку ты абслуговваешься. Так, але што гэта акрамя гэтага? Там как раз, ну, там не будет этого, то есть такого вопроса, но дело в том, что все равно чтобы открыть кошелек, нужен банк, где у вас есть счет. Но банк здесь только как посредник, который открывает ваш кошелек. Только вот этот вот кошелек. А деньги перечисляются как бы вам напрямую из Центрального банка, не через коммерческий банк, а напрямую из Центрального банка. Когда мы говорим вообще про цифровые валюты в целом, да, там еще такое есть, ну, как бы, почему их сравнивают с наличкой, потому что там есть как бы такая анонимность. Но это больше касается классических криптовалют, такие как биткоин. Да? В данном случае, конечно, такого не будет. То есть говорят про псевдоанонимность, но по факту, вот если мы посмотрим, там разные тоже есть схемы, как бы формируются вот эти экосистемы цифровой валюты Центрального банка. Но в данном случае, как я поняла, что все-таки Центральный банк будет иметь по сути, полный контроль, как эти деньги проходят с какого кошелька на другой. То есть проследить цифровой вот этот вот след очень даже можно. И более того, можно будет эти деньги запрограммировать, что их тратить можно только на какие-то цели.
То есть, если, например, там... На алименты. То есть, и государство может их забрать в любой момент, то есть даже быстрее, чем... Ось трэба прадаць традыцыйным больш, напрыклад, Марку. яблыкаў. Вось. Але у меня все роўна не вельмі зразумела, чаму гэта людзям з гэтага што? Напрыклад, бізнес зразумела, калі ты свае непатрэбныя белазы прадаеш за свае непатрэбныя койны, зразумела, нічога нікуды не знікае. А людзям? З картак усё кантралюецца. Падатковая бачыць кожны твой жэтончык, кожную сасіску, ўсё астатняе. Ну, кэш, як мы кажам, грошы, якія мы трымаем у руках, цяжка, але ўсё роўна яны захад там лічаць, ці ёсць у цябе падатак, які ты прывысіў там на тое, на што ты вытраціў, што ты набыў, напрыклад. А вось гэта лічу. Не, ну тут дело в том, что если мы говорим про людей именно, да, то, безусловно, тут как бы есть плюсы в плане того, что все равно вот сейчас вот этот тренд, если мы посмотрим вообще в мире, на самом деле вопросы про цифровые валюты, он стоит перед большинством центральных банков. И сейчас очень много проектов, они в разной стадии разработки, ну даже там Евросоюз тоже говорит о будущем введении цифрового евро. И здесь особенностью является то, что, например, эти расчеты, они как с наличкой, то есть они могут быть за счет того, что нет вот этих банковских как бы каналов, да, вот, которые могут быть достаточно долгими для перехода. То есть со счета на счет, извините, с кошелька на кошелек, да, вот в данном случае, перевод может быть очень-очень быстрый. Як по номеру телефона. Как по номеру телефона, может быть, и вполне возможно, ну тут мы не знаем в плане в Беларуси, но вполне возможно, что там и не будет никаких комиссий, да, то есть это бесплатно, быстро, вот, ну и как бы, и еще это возможно будет в некоторых случаях делать в оффлайн режиме, если будет позволять технология, то есть если даже не будет никакой связи там интернета, там или еще что-то, все равно транзакция будет совершена. Не верю. Дык, а чаму гэта дрэнна? Чаму вы, вось, напрыклад, у Расіі падняўся такі вэрхал супраць лічбавага рубля? Ну, тут на самом деле ничего, как я уже сказала, Контроль? плохого в принципе, вот если мы про саму технологию говорим, ничего плохого нет. Это просто... Гэта як з атамнай бомбай. Атам, нічога дрэннага ж не было. Адкуль узялося вось гэтае ўсё? Хиросима, вот, мне падаецца. Здесь вопрос, ну, как я уже сказала, просто на самом деле те же центральные банки, они просто подхватили вот эту вот идею, да, вот с биткоином, и они развили только уже в том ракурсе, как вот, ну, как бы в рамках их функционала. Но тут вопрос же, знаете, в чем? Тут вопрос именно в контроле. То есть одно дело, когда мы говорим, если в стране очень сильные демократические вот эти вот, да, то есть движения, и когда вот страна демократическая и верховенство закона действует, то, соответственно, там учитываются все моменты, чтобы и там безопасность платежей, и в плане непосредственно, чтобы самостоятельность не терялась, да. А если вот именно идет, допустим, в автократических режимах, это может привести к злоупотреблениям, еще к большему контролю за движением тех же финансовых средств со стороны государства. Потому что, как уже было заявлено тоже, например, да, и вот эти там, цифровые белорусские рубли могут, если что, использоваться, то есть в качестве там, оплаты штрафов, причем это можно осуществлять будет по идее прямо моментально, да, то есть очень быстро. Блокование, а одразу просто списывать. То есть здесь вопрос, конечно, да, насколько вот эти вот все институты хорошо работают правовые в том либо ином государстве. Если они хорошо работают, то ничего плохого в этом нет, это просто уже, ну, как бы развитие финансовой системы идет дальше. Если злоупотребление со стороны государства будет, конечно, оно может получить дополнительный контроль. А мне падаецца, у іншых краінах, у дэмакратычных краінах спрабавалі, думалі, меркавалі ўжо ўвесці, вось як не пачаць працаваць з лічбавай валютай, але не змаглі знайсці баланс паміж вось тым самым кантролем і дэмакратіяй, дзяржавай і чалавекам. І вось як гэта ідзе? Вот. Здесь, да, здесь вот как раз мы говорим о том, что, ну, например, там, я не знаю, там в Китае, да, где государство достаточно такое жестко, да, может там приказать, оно вот и быстрее и вводит, да, там вот этот вот там цифровой юань, допустим. А там в европейских странах от этой идеи не отказываются, эта идея развивается, но при этом подготавливается, соответственно, вот законодательная база, смотрится, как я уже говорила, обсуждается, согласовывается со всеми как
бы там членами общества, да, и исходя из этого, этот процесс все равно идет, но он очень как бы выверенный и более длительный в результате, да, но в этом случае именно уже заключаются все необходимые законодательные рамки, это занимает длительный период времени, например, вот сейчас, если мы говорим про цифровой евро, то как бы ожидаемая дата пока стоит 29 год, да, его введения. Но там написано, что если законодательство не будет разработано, то этот период может раздвигаться. Вот. А когда в стране государственный вот этот более жесткий контроль, ну, государство не особо согласовывает со всеми, оно больше вот решает само и вводит. Летом будут спрабаваць у Беларусі увесці спрабаваць. Спрабаваць. Ну, это Калі пілотныя шчыра, праекты, гэта да. выглядае як інвестыцыі сапраўдных грошай у несапраўдныя пра тое, што яны пераспрацоўваюць. Мы ўжо бачылі галоўны навіновы партал, свой тыпу YouTube і усялякае такое. То бок, што яно, ну, вось зараз для не вельмі зразумела выглядае, як гэта адразу аддаць людзям на выкарыстанне, акрамя таго, што паважаныя беларусы, завядзіце, калі ласка, свой рахуначак спецыяльны, такі мы там штрафы будем здымаць, а на астатнія вы ўжо грашыма пользуетесь. Ну, пока как это будет работать именно на этом этапе, сложно сказать. Вот именно что, как бы, кейс Беларуси очень интересный, потому что даже если мы смотрим на российский опыт, допустим, да, то там это, ну, как бы об этом говорилось. Говорилось, что будут цифровой рубль вводиться, обсуждалось, по крайней мере, да, и вот этот процесс, понятно, там, ну, можно было, по крайней мере, помыслить, подумать, хочу, не хочу, да, там, так. и какие-то правила. А здесь, получается, очень, ну, как бы говорилось о том, что гипотетически можно, но никаких деталей людям не раскрывали. Вот, и, ну, то есть вот в этом, да, нюанс состоит. Но то, что, скорее всего, это будет, ну, активно все-таки вводиться, я думаю, что будет. Почему? Потому что здесь вопрос не только со стороны, ну, как бы вот внутреннего использования этого цифрового рубля, но здесь еще же речь идет и о международных транзакциях. А здесь уже, ну, как бы, если мы говорим про международные транзакции, то в условиях санкционного давления как раз это же, получается, платежи идут вне традиционной банковской системы, поэтому, соответственно, обход транзакций тоже, санкций даже очень даже возможен. Але вельмі цікава паглядзець, як беларускі лічбавы рубель, напрыклад, канвертуецца на нейкае, гэта ж павінна быць яшчэ нейкая крыптаплатформа для забароненых санкцыйных валютаў. Не обязательно таких уже, которые, то есть именно которые запрещенные, да, вот эти валюты, это просто нужно создать экосистему, например, там в рамках Беларуси, Китай, там, Россия, Россия, Беларусь. Китай и там страны, там какие-то другие, например, страны Азии. В принципе, Китай создание такой экосистемы, он уже занимается, и занимается, ну, не один год уже. Вот. И тут получается, что, ну, как бы России, там, Беларуси нужно подключаться, да, к этим процессам, ну и, соответственно, это будет, да, альтернатива вот этим традиционным банковским транзакциям, тому же SWIFT, да, то есть это намного все будет проще и при этом не видно, да, для вот как бы для внешнего мира, то есть это будет совершенно другая платформа, другая финансовая экосистема. Я, мабыць, нейкае глупства зараз запытаю, а навошта беларускім уладам і ўвогуле уладам вось гэтыя лічбавыя валюты, ну ёсць жа біткоін, напрыклад, крыптавалюты, ну вось займайся, распрацоўвай сваю крыпту. Так яны Так они это как же раз есть, этим это и ёсць іх занимаются. крыпта. Да, только Гэта тое ж сам? Нет, это не то же самое, абсолютно. То есть, если А у чым розніца? Да, то есть, когда мы говорим про криптовалюту как биткоин, да, то есть там нету центрального регулятора, нету того органа, который контролирует вот эти вот все транзакции, эмиссии там и так далее этих цифровых Конечно, денег. биржа. А по сути, ну вот почему и люди подхватили, да, вот активно идею биткоина, потому что, и, опять-таки, это система, которая не контролируется кем-то. Она контролируется всеми, кто вот в нее входит, да, и, соответственно, вот это и понравилось. И соответственно, там также соблюдается вот анонимность. Когда мы говорим про цифровой
рубль, в данном случае, то анонимность, как я уже сказала, она такая псевдоанонимность, и контроль, естественно, есть со стороны Центрального банка. Но здесь почему еще надо сказать, почему центральные банки в целом в мире, да, не очень любят криптовалюту, то есть где-то разрешают ее, где-то разрешают, не разрешают, либо так, с ограничениями. Почему? Потому что, безусловно, это риск, если криптовалюта, допустим, их в неограниченном количестве они будут развиваться, то это риск дисбаланса существующей денежной системы, потому что Центральный банк отвечает за ее устойчивость. А тут получается система, которую никто не контролирует, и вот эта устойчивость может быть нарушена. Дзякуй вялікі. Ну, будзем глядзець. Мы спадзяемся, што яны сабе там недзе ўвядуць гэта, ці не сабе, ці ўсім, і мы сустрэемся зноў і паглядзім, як яно ўжо працуе. Збоку, мы збоку паглядзім. Ось. Дзякуй вялікі. З Пожадана. намі была экспертка Цэнтру эканамічных даследаванняў бюро Настасія Лузгіна. Дзякуй. Будзем назіраць, бо пакуль яшчэ мы не выкарыстоўваем пакуль, бо яе яшчэ няма. Чакаем лета. А зараз прапануем яшчэ раз узгадаць Дзень волі і як яго учора святкавалі беларусы Варшавы. Ось зараз дазнаемся, што нам пішуць гледачы. Вы. Пішуць Так. нам гледачы. Пытанне спыталі у нас пра аб'юз, але спачатку Аб'юз, пра невялікі аб'юз, аб'юз аб'юз, Дзяніса з боку нашых каментатараў, і людзі пішуць, мы там здзіўляліся коштам на прадукты. Першый ты запытаў, ці сапраўды па 3 долары, Долары, так. там памідоры, Памідоры. гуркі пішуць так, пішуць 10+, і садавіна, і гародніна, амаль усё. Сапраўды Дзяніс так. І з таким духам і густам води, о, як це, Да. смаком води. Да, вадзяныя. Калі памідорку бяреш, Янка, Так, Давно ты брала беларускую памідорку? я... Ну, дзе ты іх бачыла тут? дарэчы, да, пра аб'юз. Вось мы Пра аб'юз. Зараз мы невялічка была зарисовочка, а вот что нам пишут наши комментаторы. Пытание дня про аб'юз у стосунках. Ну, один из комментаторов просто повторил наше пытание, дякуй. Думаю, аб'юз у стосунках дзяржава, грамадзянин большасць ведае не па чутках. Але мы пра іншае. Ну, гэта так, але мы ж не пра рамантычныя адносіны, але Так. так і ёсць, гэта аб'юзіўныя адносіны. Таксічныя аб'юзіўныя адносіны будуць працякаць не так жудасна, калі аб'юзер у іх ты сам. Вам это не знаёмая, Катя? А, Катя? Катя? Я думала, там Кать, будзе каліскі Кать? лічкам гэта рабіць. Так, спакойна. Так, глядзіце, калі ў стасунках ад цябе патрабуюць дадаваць муку ў дранікі, гэта аб'юз ці не? Пытанне. Это такое. Калі патрабуюць, гэта аб'юз. Справа густу. Калі патрабуюць дадаваць Калі патрабуюць. аб'юз. Калі А кажуць, вот еш як В хочаш. каментарах зачапіліся і пішуць, што гэта больш жорстка за любы аб'юз. Мука ў дранікі. Як скажаце? А што, не трэба? Ні. Дранікі, муку? Я не ем дранікі ўвогуле. Тады сур'ёзнае пытанне пішуць. Так і пішуць, сур'ёзнае пытанне. Калі ў стасунках прымушаюць размаўляць расейскай, гэта аб'юз?
Ну, калі прымушаюць, вось калі бачыце гэта дзеяслоў, Калі прымушаюць і прымушаюць, шматкроп'я. кажуць, як рабіць, А гэта аб'юз, так. як выглядаць, як сябе весці, як казаць, адказваць Прабач, жонцы. Катя, я больш так не буду. А вось аб'юз вельмі часта праяўляецца ў стасунках, пішуць нам, дзе вялікі разрыў у заробках паміж партнёрамі. Ну, гэта не звязана з разрывам, гэта звязана з тым, што ёсць фінансавы ціск. Фінансавы ціск ці абмежаванне інфармацыі, ты нікуды не пойдзеш, гуляць не пойдзеш, Я не дам я грошай. табе грошай не дам. Калі у вас там, напрыклад, агульны бюджэт, гэта таксама аб'юз. Кошмар. Выбачайце. Кошмар. Так, яшчэ напішуць. Яна хацела толькі сур'ёзных адносін, без аб'юзу, і я пагадзіўся. За 4 гады нагода усміхнуцца так і не знайшлася. Ну, А, типу, што без аб'юзу Не весела. жыцця няма. не А што, ніводнага літвініста не прыйшло, ніводнага пытання пра... Усе зачапіліся за аб'юз менавіта, так? Ну, Момент. гэта Ось прыемна, дарэчы. яшчэ адказ Дзянісу. Салаты трэба рабіць, атрымліваецца, не з памідораў і гуркоў, а пакрышыць дыню з ананасам можна заліць Дарэчы, сметанаю. Дарэчы, так робяць у гатэлях у Егіпце. Македонія. Са сметанай? Называецца такі салат, называецца Македонія, Мацедонія. Так, окей. Шышы. Аб'юз гэта ці не, калі яна мне казала, яйкі курыцу не вучаць. Это хіба аб'юз у стасунках Гэта з розным узростам. Так, гэта эмацыйны ціск. А кажуць, там нешта напісалі яшчэ пра наш... Ну, не пра Пра Вільню? нашу Вільню. Так. Зараз, значит, каб не было аб'юзу, вы вызначыцеся, вам для адносінаў патрэбны ментальна здаровы чалавек або смешны, бо ўсё разам не выйдзе. Выйдзе. Выйдзе, у нас выходзіць. Глядзіце на Дзяніску, ён ідэальны. Я аб'юзера, ён ідэальны. Пам-пам-пам-пам. Ён вельмі смешны. Ну і добра. Такі смешны, што хацелось бы, канешне, ўжо менш смешны. І апошні, што да, сапраўды, Вільня наша, надпіс наш на Не. Не наша. Не, Гэта не мы пісалі гэты надпіс, не Вільня наша. літоўская, Мінск, беларускі, Галоўнае, ўсё, давай так. Беласток, польскі, ўсё зразумела. За муку ў драніках выпісваем Дзяніса з беларусаў. Ха-ха. Ха-ха, выпісваем Дзяніса з кватэры. Давайте паглядзім нешта музычнае, так? Каб гэта... Танцуем. Музыка, музыка. Загладзім нашу вось гэта ўсё, што Выпішуць мы тут яны, паказалі. пагляджу я. Сыходь. Сыходь. Дайдзі. У 20-м годзе трэба было. Яны глядзелі на мяне, але не бачылі мяне. І менавіта так адносіны заходзілі ў тупік. Я намагаўся зразумець хаця прычыну, чаму не, але спакойныя размовы пераходзілі на крык. І як так? Вось пак знік кантакт, антракт. Ну, хай так, хаця не можа быць, бо можа рухаліся ў такта гэты танец перажытага не мог не мець працяг, але не меў, і я не меў. Таму усе спробы проста паставіў на паузу, а паколькі выбар трапляў не на мяне, ды клепей быць адному, чым разам. Усё так і было, покуль ты не з'явілася, і праз гэта ў мяне сілы ўсе, хоць сэрца ўжо знасілася, не баліць, таму я ўласна і не ведаю, што цяпер рабіць. Далі мяне сам сабою далі, разбі мяне, ды зноў пачатка збяры, там, дзе мы ўсе распачынаем свой шлях, знайдзі мяне галоўным сэнсам жыцця. Далі мяне сам сабою далі, разбі мяне, ды зноў пачатка збяры, там, дзе мы ўсе распачынаем свой шлях, знайдзі мяне галоўным сэнсам Не жыцця. шукаю сон жыцця, бо мне не бачыцца працяг, а ты нібыта маеш сілу, каб выцягваць з небыцця, як упартае дзіця. За гэта дзяк, бо штось даўно забытае жывае ў грудзях, гэта кшталту пачуцця з бруду ныцця, дзе сам сабе суддзя, яно ўздымаецца як сцяг. Гэта нараджае крык, я яго зацяў, каб рэхам гэта ўсё не разнеслася наўсцяж. І гэта цяжка, так, бо наш кантакт нібы павольны і бясконцы зорапад. Праз гэтых жаданняў загадваем так шмат, нам надакучыла жадаць чагосьці наўздагаты, я не буду акрыбаць, што пазірае на канат, а першы крок па ім распачынае хісткі шлях. Я спрабую зноў сябе пераканаць, што не сарвуся ў астатніх на вачах. Далі мяне сам сабою далі, разбі мяне, ды зноў пачатка збяры, там, дзе мы ўсе распачынаем свой шлях, знайдзі мяне галоўным сэнсам жыцця. Далі мяне сам сабою далі, разбі мяне, ды зноў пачатка збяры, там, дзе
У эфіры раніца з Белсатам, нядзельны эфір з вами вядуць Кацярына Раецкая, Дзеніс Дудзінскі. Гэта ўсё яшчэ мы. І ведаеш, пра што мы яшчэ не ўзгадалі? Вау! Пра тое, што амаль скончыўся сакавік і прайшоў ужо амаль цэлы месяц вясны. І ведаю, што ў Беларусі яшчэ шмат такога даволі халоднага надвор'я, але ж вясна ідзе, кветачкі. Весне дарогу. Усялякае аднаўленне жыцця. Сакавік! Ты мяне называешь... Я не ведаю. А ты ведаешь песню про сакавік? 25-го сакавіка я ведаю. Сакавік, сакавік, сакавік. Это сак, Так, давайте паглядзім, як нармалёвыя беларусы сустракаюць весну, а не Дзеніс Дудзінскі. Жавороночки, прилясите, весну красную принесите, бо нам зимочка надоела, у всех хлебушки нам поела. Жавороночки, прилясите, весну красную принесите, бо нам зимочка надоела, и всех хлебушки нам поела. Самае складанае закрыць віно. Это, як ведаеш, зрабіць цыкл устойлівасць у свеце, устойлівасць у свеце. І оно, наколькі ты можаш замкнуць цыкл і разумеешся гэтыя цыклы. Оно Пригоженькая. Шлёс можна мяняць, можна яго прымаць проста як сістэму каардынат, у якой мы жывем. То мы на гэтым ўсё роўна знаходзім, як з гэтага попла восстаць. Примеришь? Зиму прогуляла, прогуляла, гуляла, да весночку ж я уже дождала, уже дождала, меня мамашка не впускала. Не впускала, на поморозце замыкала, замыкала, я в поморозце окенечку. Праважаць вясну не тады, калі надыдзе нейкая дата, а тады, калі вы самі гатовыя, здаецца, гэта вельмі добрая ідэя. Прапанавала нам вось Руся і жаночы хор. Гэта ўсё. Гэта спевы яны называюцца, падаецца. Ну, а зараз давайте пагаворым пра тое, пра што мы вас пыталі ў самым пачатку нашай праграмы. А што такое аб'юз і ці ўмеем мы яго заўважаць? Будзем разбірацца разам з сузаснавальніцай ініцыятывы супраць гендерна абумоўленага гвалту Станіславай Цярэнцевай. Станіслава, добрай раніцы. Вітаем. Так. Вітаем, Станіслав. О, бачым, мы вас бачым і чуем. Дзякуй вялікі, што вы з намі сёння, не гледзячы на раніцу. Па-першае, каб ужо стала зразумела і нашым гледачам, якія не зразумелі, Дзянісу таксама, мабыць, што такое аб'юз, як выглядае ў жыцці, ведаеце, калі ён не слова, мы падрыхтавалі невялічкія кавалачкі з вядомых рамантычных фільмаў такіх. І давайте паглядзім некаторыя з іх. Вось мы глядзім кавалачак, а вы нам распавядзеце, ці гэта аб'юз, ці гэта нармалёвае жыццё, там, не ведаю, мужа і жонкі. Такіх будзе 3. Давайте паглядзім першы. Гэта дзённік памяці. Самая слезливая гісторыя, якую я ведаю ў жыцці. Ты со мной встретишься? Что? А ты что? Никогда. Ни за что. Почему? Приятель, ты ведь ее слышал. Да потому что не хочу, наверное. Ной! Ну тогда выбора у меня не остается. О, Господи! Я Держись! не хочу, Ной, хватит дурачиться! Ной, держись как следует! Что делаешь, парень?
Гэта не аб'юз, гэта глупства, мне падаецца. А вось давайте хай нам экспертка распавядзе, ці гэта аб'юз у адносінах гэтага хлопца, які вісіць Райана Гослінга, да? Гэта Гослінг, назовем яго, і жанчыны гэтай, якая яго, напэўна, нейкая романтычная для яго жанчыны асоба. Да, это очень символично, потому что после этого фильма я начала вообще думать про эту тему, потому что кругом все говорили, боже, какая романтичная история, какие отношения, какая любовь. А я смотрела, думаю, боже, это же ненормально, это же много газлайтинга, это продавливание лишних границ. И вот когда мы смотрим на эту сцену, это про то, что девушка говорит, что нет, я не хочу, и неважно почему. У нее может быть 1000 причин, почему она не хочет там, продолжать коммуникацию, отношения с конкретным человеком, которого она не знает. Но человек, манипулируя своей жизнью, угрозой жизнью для других, потому что то, что он делает, это же небезопасно по технике безопасности для других людей, которые на этом колесе также добиваются того, чтобы она пошла с ним на какую-то дальнейшую коммуникацию, на дальнейшие отношения, и это уже то, что закладывается в начале их отношений и будет продлеваться на протяжении всего фильма. То бок, гэта маніпуляцыя, але не аб'юз. Вось зараз то, што мы бачылі, гэта не аб'юз, мне падаецца. Манипуляция — это вот как раз часть абьюза. То есть абьюз состоит из множества вещей, из таких вот составляющих, которые мы сразу можем даже не заметить. Нам что-то кажется привычным, что-то романтичным, что-то в порыве чувств. Мы очень многое оправдываем, потому что нам это с самого детства преподносили как такая романтичная любовь, такая история. И вот такие манипуляции, когда тебя заставляют принять какое-то решение, которое ты не хочешь принимать, это тоже часть объективных отношений. Просто потом дальше в этом фильме будет еще много других составляющих, которые мы будем тоже видеть, но оправдывать, потому что нам это так преподносят. Нам продают эту историю, и мы ее покупаем. Зразумела. Другі кавалак давайте поглядим з іншага фільму. Сожму вашу голову ладонями и раскалю ее, как ореховую скорлупу, чтобы навсегда вас от него избавить. Убери свои руки от меня, пьяный дурак. Я восторгаюсь силой вашего духа, дорогая. Особенно сейчас, когда вы загнаны в угол. А гэта 100% аб'юз. Так, ну гэта такі ўжо фізічны гвалт, фізічны ціск. Ты неудалы жартик. Да, это физическое насилие, и нам тоже показывают прямо, что человек пьян, человек проявляет агрессию, физически трогает девушку, но, опять же, все это подается как такая страсть, что это ревность. А нам же часто говорили, что если ревнует, значит любит. Что если отношения без ревности, то не так он тебя и ценит. Ну и в целом в этом фильме, да, в этой серии фильмов очень много обесценивания. Он постоянно над героиней смеется, высмеивает ее, какая она неумная, какая она там наивная в чем-то, какая она эгоистичная и так далее. То есть там еще очень много эмоциональных таких моментов, психологических, которые мы опять считываем иначе, учитывая, что это великая история любви. Ого. Давайте поглядим яшчэ, але ўжо страшно глядзець, что там будет далей. Перестаньте, наконец, надо мной издеваться. Скажите, пожалуйста, какая цаца? Да, цаца! Как вы оригинально и замечательно ухаживаете. А хто каго аб'юзіць тут? Да, ну тут сложно какой-то отрывок воспринимать не в контексте всей истории. И в целом, когда мы смотрим на служебный роман, нам преподносят историю, что любовь нужно заслужить, что ты там по умолчанию любви такая недостойная. Тебе нужно измениться внешне, внутренне, в данном случае стать более там женственной, более мягкой, более понимающей, и тогда ты сможешь получить отношения, которые тут преподносятся как ценность. Вот. Ну и в целом, когда мы говорим про абьюзивные отношения, это всегда процесс. Нет такого, что тебе постоянно оказывают какое-то насилие или давят на тебя. Потому что если бы так было, мы бы из этих отношений старались уйти. И всегда есть периоды, как называются там, в циклах насилия, как медовый месяц, когда все хорошо,
когда ты, наоборот, окружена вниманием, заботом, а есть циклы, когда тебе, наоборот, придавливают границы, проявляют насилие физическое, психологическое. И вот, опять же, вот этот фильм как раз про то, как тебе продают эту историю, что ты должна поменяться, заслужить любовь, потому что так по умолчанию ты ее недостойна. А слухайте, а мы можем казаць, што раней аб'юз рамантызавалі, а зараз ужо няма такой тэндэнцыі. То бок, ну, напрыклад, у 90-х, я памятаю, усе жанчыны казалі: ах, Рэд Батлер, ах, Рэд Батлер, ах, як гэта прыгожа, якая гісторыя прыгожая кахання. А зараз мы глядзім іншымі вачыма на ўсё гэта. Няма рамантызацыі больш. Так ці не? Ну, так бы хотелось, чтобы было, но, опять же, мы живем в своих каких-то мыльных пузырях, и большая часть людей все так же воспринимают эти истории как прекрасные истории любви. Я бы сказала, что меняется какая-то общая риторика, мы больше говорим про культуру согласия, мы больше узнаем про психологию, отношения и так далее, но это опять выборка, это не все люди вокруг нас, это кто-то больше в это погружен, появляется вот эта призма, через которую мы смотрим, но с большего, я бы сказала, что мы по-прежнему смотрим и на эти истории, и на новые, которые снимаются в кинематографе, в литературе, опять через вот это условие, что обязательно великая любовь, хорошие отношения должны быть очень интенсивные, страстные, там такая динамика, и мы вот эти вот вещи пропускаем или оправдываем, и говорим, ну, это из того, что действительно люди очень много чувствуют, вовлекаются, интенсивно все это у них происходит. А вось яшчэ такая сітуацыя парадаксальна адбываецца артыстаў, напрыклад, у якіх калі-небудзь выяўлялі розныя віды аб'юзаў, закранае культура адмены. Але сама тэма аб'юзу ў рамантычных адносінах працягвае прысутнічаць у мастацтве. Вось гэты мачызм, калі на экране з'яўляецца такі весь з сабе мачо і нешта там... Не толькі мачызм, напрыклад, вось Анджеліна Джолі, Брэд Піт, вось гэты фільм пра сям'ю, гэта ж аб'юз на аб'юзе з аб'юзам разам, як ну, называліся. Чаму так адбываецца? Усё ж такі ён вось, ну, рамантызуецца. Чаму граць такую роль можна, а ў жыцці, ну, зразумела, што нельга так рабіць? Ну, я бы опять же сказала, что культура отмена, она больше страшна в нашем в каком-то восприятии, потому что этих кейсов очень мало, но они громкие, и мы их обсуждаем, и нам кажется, что очень много кого она затронула. На самом деле очень много представителей культуры, вот этой сферы, там, творили насилие и не получили даже какой-то огласки этих действий. Но вот если брать искусство, по сути, оно исследует разные темы, и никому не интересно смотреть про здоровые, ровные отношения. То, что мы смотрим, там обычно есть какая-то драма, там обычно что-то происходит, какая-то несчастная любовь и так далее. То есть это то, что цепляет людей, какие-то эмоциональные крючки. И тут, мне кажется, важно понимать, когда мы просто через искусство транслируем разные истории, в том числе насилие, которое есть в нашей жизни, и показываем как такое явление, да, и даем какую-то ему оценку, и когда это же насилие просто начинает романтизироваться, когда мы это насилие оправдываем как норму, как то, без чего не могут быть отношения. Или каханне, гэта каханне. До речі, вось мы кажам пра дарослых людзей, якія, ну, павінны, нібыта гледзячы нейкі серыял ці кіно, зразумець, што гэта ўсё драматызацыя, вось гэта ўсё творчае пытанне, гэта для таго, каб мы зрабілі высновы, што гэта дрэнна. Але дзеці у дзяцінстве, калі яны глядзяць нейкія там, да нават мульцікі, у якіх там кот мышку душыць, ці нешта такое, ці там пра прынцэсаў. Бачыце, але ж нават Вінні-Пух. Вінні-Пух, пра прынцэсаў, якія там таксама нейкая там у адносінах іх праблемы. Гэта ўсё фармуе таксама адчуванне, што без драмы не можа быць рамантычных адносінаў, што пакуль Рапунцель не скіне свае валасы і ён не заб'ецца гэты прынц, нічога добрага не будзе. Як дзецям, ну, вось, як распавесці пра тое, што не, гэта не нармалёва. В целом на детей очень сильно влияет то, что происходит в семье, и то, что они получают вовне, и то, что обсуждают их сверстники, они очень к этому восприимчивы. И тут, наверное, про то, что в целом нужно
детям рассказывать про личные границы, смотреть с ними какие-то вещи, обсуждать их. Я думаю, что сейчас в 21 веке оградить детей очень сложно от такого контента, и там что-то запретить и невозможно, и в целом это не самая успешная модель, но обсуждать и рассказывать, что такое личные границы, почему ты можешь говорить «нет», какие сигналы для тебя небезопасны, куда ты можешь обратиться, у кого просить помощи и так далее. Потому что контента с каждым днем все больше и больше, и его невозможно контролировать. А якія першыя праявы можна лічыць аб'юзам романтычным? Ну, мы... Давайте не толькі першае, давайте ўсё пералічым. Бо людзі, па-першае, лічаць, што гэта вось фізічны гвалт, зразумела. Калі ёсць нейкія... Слухайте, я памятаю вось гэту прымаўку: «Кто каго любіць, тот таго і чубіць». Нават, вось. Давайте вось усе варыянты аб'юзу, там і фізічнага, і эмацыйнага, і фінансавага, ўсё, што ёсць, каб мы ўсе зразумелі гэта. Да, к сожалению, нет такого чек-листа, по которому можно пройти и сразу понять, что с тобой происходит, потому что это очень много разных факторов, и это все проявляется не одномоментно. Опять же, как я говорила, что если бы сразу человек тебя на первой встрече начинал физически, не знаю, бить или применять к себе силу, мы бы задумались об этом. И поэтому это все очень постепенно происходит тогда, когда ты уже в более уязвимом положении, и ты этого можешь не замечать. Но есть такие красные флаги, как сейчас часто говорят, то, что можно замечать, на что можно обращать внимание, и начинается обычно все с таких небольших, на наш взгляд, мелочей. Это какой-то контроль, это проверка там, телефонов, это проверка твоих контактов, это в целом, когда человека пытаются оградить от близких, знакомых, там, твоя подруга дура, не встречайся с ней, там, твои родственники желают тебе плохого, не общайся с ними. Это когда контроль вообще преподается как забота. То есть я узнаю, чем ты занимаешься, куда ты ходишь, что ты делаешь, что ты ешь, что ты одеваешь, потому что я тебя люблю, о тебе забочусь, и я знаю, как для тебя лучше. Часто это какое-то обесценивание, когда человека пытается убедить, что она не такая там умная, не такая там сообразительная, чего-то не понимает, в чем-то не разбирается. И там другой человек говорит, что я знаю тоже, как лучше, как это все делать. Это часто ограничение каких-то трат, каких-то ресурсов. То есть там даже если это не отношения еще денежные, и там нет какого-то общего баланса, но зачем ты это покупаешь? Тебе это не нужно. Не покупай эту вещь. Выбирай вот это более практичное, там, это более подходящее, тебе это вообще не нужно и так далее. Часто это прячется за какие-то шутки, например, когда тебя высмеивают, но ты чувствуешь, что в этом есть вот это вот обесценивание и так далее, но это все прячется под шутку. Ты что, не понимаешь шуток? Я же пошутила. Это там ты не понимаешь юмора, ты там слишком сложно к этому всему относишься. В общем, очень много паттернов, очень много моделей до того какого-то момента, когда уже происходит такое более тяжелое в нашем понимании там, насилие физическое. Потому что, опять же, у нас в Беларуси, там, не знаю, белорусы, белорусские, которые выехали в эмиграцию, часто вот эти вот этапы психологического, эмоционального, экономического насилия даже не считаем за насилие. Мы считаем, что все так жили, зачем с этим разбираться? Но это в 95% случаев приводит потом к какой-то эскалации и к физическому насилию. И тогда мы уже обращаемся за помощью. Но вот эти вот шаги до мы просто не замечаем, пропускаем или оправдываем в своей голове какими-то другими вещами. Зразумела. Денис, прости. Выбачай меня. Что ж, вы зараз, дякую вялікі, вы зараз описали одну знайомую нам сям'ю. Ну, не ўсё, але... Не ўсё, але шмат чаго, прабач. Выбор рэчаў, грашовы аб'юз. Пра выбор рэчаў, якія пасуюць Хочу майму купить мужу. кашулю. Навошта? У тебя уже есть одна. Навошта, Денис? Прабачце, навошта тебе мой муж кашуля? Дякую вялікі, Станіслав. Спадарня экспертка. З намі была Станіслава Церэнцева, распавяла нам пра тое, чаго мы нават у сваім атачэнні не заўважаем. Выбачайце. А мы працягваем... Прабач, а мы працягваем сустракаць вясну. Маё апошняе слово будзе.
Если бы можно было просто забыть весь тот негатив, который скопился за год, то все люди, наверное, ходили бы счастливые и, не знаю, не записывались к психологу за антидепрессантами. Если, скажем так, человек чувствует, что накопилось у него уже в душе очень много всего, то очень классная идея собрать это все. Я не знаю, если это какие-то вещи, то сложить их. Если это какие-то мысли или воспоминания, записать их. Потом, как есть или как получается, собрать какое-то чучело и сжечь его тогда, когда ты посчитаешь нужным. Не привязываясь ни к каким датам, не привязываясь ни к каким правилам, просто делайте это для себя. И чувствуйте себя лучше. Каб адкрыць гэты партал, ну тут і цяпер. Трэба пабыць у месцы, дзе адна форма трансфармуецца, пераходзіць у другую. І агонь – это тое, што дапамагае высвабаджаць энергію. Гары? Никаких депрессий, Боже мой! День был вообще идеальный. Я думала, что он был плохой из-за того, что мы просто не купили зефирки для костра, но оказалось, что он был очень хороший. И было вот столько плохого, а столько хорошего. Мы потопили Маржану, мы поглядели на речку, попляли венки. Да, думаю, что этот год будет хороший. Вечер добрый, господару, няхай так будет. Господару славный пану, няхай так будет. Ти спиш, ляжеш, спочиваєш, няхай так буде. А ті у ложі у часовій, няхай так буде, няхай так буде. Нехай так и будет. Все дрянное горы, все хорошее приди. Дай Боже. Дай Боже. На болоте огонь горит, а у мати душу болит. Долучаемся да ўсяго таго, што нашы дзяўчыны там спявалі і казалі. Чакаем шчаслівую вясну, і не толькі вясну, дарэчы. А у нас вось такая навіна ёсць. З 10 па 12 красавіка на сцэне варшаўскага новага тэатру можна паглядзець перформанс «Мяне клічуць фрау Трафея». Чаму гэтая пастаноўка вартая вашай увагі, нам зараз распавядуць актор, перформер і харэограф Ігар Шугалеев і тэатральная прадзюсарка Марына Дашук. Марына, Ігар, вітаем. Вітаем. Добрай раніцы. Дзякую за запрашэнне. Па-першае, чья ідэя была ўзяць менавіта гэтую жудасную тэму? Што гэта за гістарычная тэма? Што адбылося? Што за фрау Трафея? Што адбылося ў Страсбургу больш за 500 гадоў таму? Так, ну, нагадаю пра гэтую гісторыю, адкуль узялася гэтая ідэя. Мяне вельмі натхнула гэтая гісторыя фрау Трафея. Гэта першая жанчына, якая была задакументавана, і яна была апантана гэтай танечнай ліхаманкай. Вось, і заразіла ўвесь горад, многа смярцей, ахвяраў, бла-бла-бла. І першая моя спроба, ввогуле, гэта была моя першая спроба зрабіць штосьці не як выканаўца, а як творца. І моя першая спроба была ў 19-м годзе падчас рэйву «Мечта» в ОК-16. Вось. Але потом разам з Марынай, разам з Сергеем Шабохіным я ўжо звярнуўся да гэтай ідэі, і мы ўжо разам дапрацавалі яе вось у гэты перформанс, які зараз мы будзем іграць у кветні. Трэба ўдакладніць, што такое танечная ліхаманка. У часы Шекспіра, мне падаецца, дзесьці ў Страсбургу знянацку раптам дзяўчына, фрау Трафея, та самая, пачала танчыць. Ніхто не ведаў чаму. І потым пачалі прыядноўвацца яшчэ і яшчэ грамадзяне. І увогуле больш за 500 чалавек танчылі. Пакуль не памёрлі. Пакуль не памёрлі, так.
так, шмат хто з іх памёр, і ніхто Ну, я... дагэтуль не ведае, што гэта адбывалася. Мы до такого выніку не ідзем ж з перформансам. Мы так паглядзім і пойдзем далей, так? Конечно, мы просто... Чаму гэты перформанс? Ну, то бок мы разумеем тэатр, у тэатры што спектакль. Перформанс, то бок толькі актор і удзельнікі вось таго, хто прыдумаў гэта робіць, ці таксама, мабыць, можна будзе далучыцца на свае месцы, напрыклад. Ну можна будзе, я думаю, але ніхто яшчэ не далучыўся, але хочуць. Да, але хочуць, бо гэта гісторыя, гэта як вірус заразіла ўвесь горад гэтая фрау Трафея, так і я, таму што гэта перакладаецца, мяне клічуць фрау Трафея, таксама спрабую заразіць гэтай танцевальнай ліхаманкай, гэтай энергіяй. Вось. І дзякую вялікі, што ты проста расказаў гэтую гісторыю так дакладна. Ведаю, я добра. Але гэта таксама звязана з нашай гісторыяй. Мы тут у эміграцыі з беларускімі пратэстамі. Гэта гісторыя вельмі перасякаецца з гісторыяй беларускай у гэтым перформансе. Гэта ўсё пра Беларусь і пра нас. А гэта крыніца, гэта літаратурная нейкая была? Я не ведаю. Гэта хтосьці напісаў? Гэта ідэя Ігара і рэжысёр Сергей Шабохін. Бок вы ўзялі саму тое, што адбывалася, як мы ведаем у гісторыі. Цалкам аўтарская гісторыя. Так. Гэта такі маніфест. Так, маніфест, і гэтая гісторыя не наратыўная, то есть мы не распавядаем гісторыю фрау Трафеі, а на падставе гэтай гісторыі мы спрабуем получыць наш досвед, который мы зараз пражываем, рэвалюцыі, эміграцыі, рух да дэмакратычнага грамадства, таксама маё дасвядчэнне узалежнення там ад рэйваў, ад нейкіх допінгаў, таксама гэта пашуківання свабоды, вольнасці. Так. Там няма словаў. Там ёсць маніфест. Там ёсць тэкст. Ёсць тэкст і ёсць пластычная вялікая частка, якая і перадае нам. І візуальная. Як, Марына, вось ты як прадзюсарка, як гэта прасоўваецца? Гэта прасцей, чым, напрыклад, спектакль? Ну, перфарматыўнае мастацтва, яно заўсёды актуальнае і палітычнае. І зараз, як бы, тэатр сучасны, ён палітычны. І гэты перформанс, па-першае, гэты перформанс быў паказаны на вельмі важных фестывалях. Беларусь была вельмі цікавая, і зараз цікавая. І гэты перформанс, напрыклад, быў паказаны на адным з важнейшых фестываляў свету у Дюссельдорфе. Ёсць такая платформа перфарматыўнага мастацтва. І гэтаму фестывалю 30 гадоў, і Беларусь ніколі не была там прадстаўлена. І там выбіраецца з 1000 спектаклей 10, і гэты перформанс быў адзін у праграме. У вашым выкананні? У нашым выкананні. Это быў ён. Это быў Ігар. Дзякуй. Ого! Дарэчы, гэта яшчэ і пра новую мову, бо калі, мы не ўсе разумеем усе мовы свету, так? Але калі гэта пластычная частка, калі гэта сэнсы, ты разумееш сэнсы, ты адчуваеш, мабыць, не разумееш мову, але ты разумееш, што хацеў чалавек, што аўтары і акторы хацелі сказаць пра гэта. У вас, дарэчы, гэта палітычныя выказванні, грамадска-палітычныя, гэта не адзіныя. Вось распавядзіце, калі ласка, пра праект Клэп энд Слэп з літоўскай артысткай Агніеце Лісічкінайте. Дзякуй цябе, вялікі. Так. Я скажу, што пасля вось майго, калі пачалася мая эміграцыя, для мяне вельмі важна казаць пра тое, што мяне турбуе, і на жаль, усе астатнія працы грамадска-палітычныя. І вось гэтая астатняя праца таксама пачну вось з такога... Я мару трафіць у адзін такі фестываль Aerowaves. Яны каждый год выбіраюць такі топ-20 перформансаў. Таксама у гэтым годзе было 700 заявак, яны выбіраюць 20. І вось гэтая праца наша загнетая трафіла ў топ-20 на другое месца. І гэта дзякуй вялікі. Вось. Але гэта работа такая складаная, таму што мы разглядаем
напружаныя адносіны паміж Літвой і Беларусю, напружаныя адносіны паміж намі. Even we know each other very well. Мы знаем, ведаем адзін ад аднаго вельмі добра. Вересенькі. Так. І гэтая гісторыя пачалася з таго, што мы зразумелі, окей, мы ў мастацтве мыслім у адным кірунку, але перад нашым першым рабочым працоўным спатканню хтосьці з Літвы там, з якіх-то wherever, запытаў: «Вау, ты будзеш працаваць з беларусам? А ты думаеш, ён нармальны?» Таму што гэта ўсё пра страх, што вайна пачанецца хутка, і яна вымушана кэнселіць трошкі мяне, і пытаецца мяне, чы я адказны за гэтую вайну, і я ёй адказваю тым, што мажліва, але гэта некарэктнае пытанне. Ты мусіш ведаць кантэкст, што я прайшоў і што я згубіў. І вось мы, як задаем пытанні, у нас няма адказаў. Try walking in my shoes. Try walking in my shoes. Гэта ввогуле моя такая практыка. Это Depeche Mode. Пачалося некая анахаліцызмамі тут. А мы, дарэчы, пачыналі праграму вось з гэтай гісторыі. Беларусь, Літва, адносіны, і як складана. Мабыць, вось нам мастацтва дапаможа лепей зразумець адзін аднаго. Бо так, бывае, што словаў не хапае, а хапае толькі вось разумення такога тактыльнага адносінаў, і таксама творчасці. Але вось гэтая праца з грамадска-палітычным кантэкстам, яна дзеліць людзей на два бакі пра тое, што каго-то натхняе, а кагосьці гэта наадварот, гэта цяжкая праца, ты заўсёды рэтраўматызаваны тым, што прайшоў ці праходзіш. Як гэта ў тваім выпадку, і, Марына, таксама, я так разумею, усе акторы, з якімі ты працуеш, і пастаноўкі беларускіх, як мінімум актораў, гэта ўсё пра такі кантэкст. Як вы да гэтага ставіце? Вось, Марына, ведаеш, калі быў канцэрт пад Гайскай, я запрасіў сяброўку на «Ихайзе Фрау Трофея», і яна адразу запытала: «Окей, ці будуць там трыгеры?» Так. Я адказаў так. І гэта рэтраўматызацыя. Трыгеры, прабач, менавіта для беларусаў. Камон, маршы, гукі, сірена, ўсё тое, што нас... Але вось, возвращаясь к «Ихайзе Фрау Трофея», мы разам спрабавалі знайсці там надзею і паспрабаваць на наш вось гэты досвед і працэс, які зараз ідзе, паглядзець з пазітыўнага боку, што ўсё, што з намі зараз здараецца, праісходзіць, што ўсё гэта на карысць. Таму што вось гэтая танцавальная ліхаманка, гэта таксама нагадвае танец Тарантэла. Тарантэла, калі цябе ўкусіў гэты павук, і людзі проста танчылі як сумасшедшыя, чтобы... Тулі назва Тарантул? Так, Тарантэла. Чтобы гэты яд з твайго цела выйшаў. І вось таксама наш рух да свабоды, да ўсяго, аб чым мы марым, гэта таксама такая Тарантэла. І мне падаецца, што мы знайшлі гэты такі свет у канцы тоннеля. А адрозніваецца погляд на жаночы ад мужчынскага погляда на перфарматыўнае мастацтва і ўвогуле погляд прадзюсара ад погляда таго, хто непасрэдна робіць... Ой, давай яшчэ беларусаў ад палякаў. Не, то, што жанчыны і мужчыны па-рознаму рэагуюць, гэта праўда. У нас яшчэ ёсць адзін перформанс, на які мы не запрашаем беларусаў, бо там вельмі багата трыгераў, там ходзяць палякі, мы іграем гэты перформанс таксама па свеце для замежнай публікі. І там перформанс, дзе Ігар як бы паўтарае гвалты у беларускіх вязніцах, і людзі да яго далучаюцца, стаяць у такіх пазіцыях доўгі час, і далучаюцца жанчыны. Далучаюцца, часам стаіць Ігар, і мужчыны сядзяць, усе глядзяць на гэта, і да Ігара далучаюцца жанчыны.
І гэта па ўсім свеце. Мы гэты перформанс паказвалі 50 разоў у розных краінах. І жанчыны больш эмпатычныя. Больш эмпатычныя, Я так. хочу цябе прадоўжыць твою думку таксама, таму што зараз вось мы працуем над яшчэ адной працай «Will you marry me?». Гэта такі дрэк-стендап, дзе я спрабую знайсці сабе мужа з еўрапейскім паспартам. Я бачыла ў Фейсбуке таксама. Так, і цікава, што толькі жанчыны мне ўжо прапанавалі. Толькі жанчыны. І толькі... Так, бо эмпатыя. Бо эмпатыя, і гэта цікава. Толькі адзін хлопец запрапанаваў, але яго прывяла яго дзяўчына. Да рэчы, калі ёсць нейкія яшчэ мужчыны з пашпартамі, мы тут вось тут, а калі є жонка, таксама мы можам... Дзякуй вялікі за гэты аб'ём. Марына, нагадаю, з 10 па 12 красавіка. Новы тэатр. Новы тэатр у Варшаве. Знайдзіце ў інтэрнэце, дзе ён знаходзіцца. Ну, караценькі адказ, Марына. Такі адкажы, 3 разы запыталі. Як ты даеш рады з прамаваннем такіх пастановак, такіх вось перформансаў? Бо гэта ж таксама душыць праца. Ну, бо я працую з вельмі класнымі артыстамі. Ёсць матэрыял, які прасоўваць. Ёсць што прасоўваць. Мы вамі вельмі ганарымся. Я вас абодвух ведаю. Я вельмі шчаслівая, што у цябе ўсё атрымліваецца, а Марына, тое, што ты падтрымліваеш нашых розных мастакоў, розных актораў, гэта вялікі дзякуй. З намі была Марына Дашук і Ігор Шукалеев, і мы іх вельмі любім. Калі ласка, прыходзьце на іх пастаноўку, на іх перформанс і далучайцеся да таго, што нашыя беларусы робяць у Еўропе. Вось. А зараз таксама яшчэ нашы любімчыкі Віктор Шукілевіч і Цімоха Кудойч. Боже, што за дзень? У лютым 1985 года на радзіме Якуба Коласа на Стаўпцоўшчыне актывісты з Менску, Берасця, Гомеля і Наваполацка правялі падпольную сустрэчу, дзе вырашылі спрыяць стварэнню моладзевых арганізацый грамадска-культурнага кірунку з перспектывай перарастання іх у агульнанацыянальны рух. Недзе я такое ўжо чуў. І тады дрэнна скончылася. А ты малайчына, коцік, успомніў. На самой справе, была ў нас перадача пра Якуба Коласа. І вельмі сімвалічна, што сустрэча, якую арганізавала моладзь у 85-м годзе, была вельмі падобная на з'езд нелегальны, з'езд настаўнікаў года 1906, дзе удзельнічаў Якуб Колас. Але там усіх удзельнікаў пасадзілі, а тут сталася хутчэй наадварот. Моладзь раз'ехалася па ўсёй краіне і цягам наступнага года па ўсёй Беларусі пачалі стварацца пад любым магчымым соусам моладзевыя, відавочна культурніцкія, на першы погляд, аб'яднанні. Тутэйшыя нашчадкі Няміга ў Менску, Паходня ў Гародні, Талака ў Гомелі, Сакавік у Наваполацку, Узгор'е ў Віцебску, Край у Берасці, Повесь у Воршы, Рунь у Лідзе, Сябрына ў Вільні і Маладзік у Полацку. Господи Иисусе, Матерь Божья Востребрамская! В смысле, раздери меня, Дзержинский! Сколько их там? Откуда они все повылазили? Так, принесите мне больше папочек еще, надо разобраться с этим. Вообще непонятно, названия какие-то дурацкие, что это такое? Талака, Нямига, Соковик какой-то. О, одно название хорошее, Походня. Понятно, ходят у походы, значится. Не ўсе гэтыя супольнасці паўставалі цэнтралізавана, некаторыя вырасталі абсалютна самастойна на месцах, але яны адразу ўключаліся ў агульны моладзевы рух. Адной з самых заўважных моладзевых арганізацый таго часу была Менская Талака. З Талакі выйшла шмат будучых беларускіх дзеячоў, палітычных і культурных, але, напэўна, самым заўважным лідарам гэтай супольнасці быў рабочы менскага інтэгралу Сяржук Вітушка. Талака ладзіла прыборкі на розных гістарычных аб'ектах у Беларусі. Яны дапамагалі з раскопкамі ў Менску, з будаўніцтвам Троіцкага прадмесця, музея Ваньковіча зноўку ж у Менску, працавалі на Мірскім замку. Таксама Талака выпускала сваю газету «Ратуша» і спецвыпуск «Бурачок».
Так, ну котики были, Игорь с Мариной были, усялякая політичная цікавостка, экономика была. Андруша был, Дениска так само проводил. Сегодня такий день, ставьте подобайки, калі ласка. Програма про аб'юз была вельмі добрая, так? Так, і ось зараз я вам прочитаю некаторыя думкі наших каментатараў, што яны пішуць. Ось пачнем з базы. Усё гэта, пра што мы размаўлялі там з экспертамі, пра аб'юз і гэтак далей, трэба падлеткам падаваць яшчэ ў старэйшых класах. Ну, правда? Так, можна даже не ў старэйшых, бо калі, як гэта, закасіць косы, закоску, гэта ж таксама, то бок гэта ў нас тыпу увага да цябе, але гэта фізічны, ну, гвалт, бо калі дзяўчынкі ж не вельмі прыемна, так? Ад цыркулем у спіну. Гэта таксама аб'юз. А калі настаўніца неправільна ставіць націск адмыслова? Калі настаўніца кажа табе рот закрой, вось гэта таксама аб'юз, але ну не ў романтызаваных адносінах. Тады троху з іншага лагера чытанём. Вы заўважылі, што за ўсімі гэтымі новамоднымі словамі хейтер, аб'юзер, токсік, і далей мобінг і гэтак далей мы сталі забываць, што раней такіх людзей звалі проста кепскія людзі, скажем так. Плохим словом называли. А, так, гэта зараз так, ён такі непрапрацаваны, ён такі эмацыйны, а ў нас сказалі ён... Дурань, можна сказаць. Ну, дурань, хай будзе дурань, так. Так, і вось і пішуць, усё больш складаней, чым толькі дурань. Так ужо крайнія выпадкі адзначылі, а людзі могуць ціханька ў аб'юзе гадамі жыць. Так, так, і пакутваць, і гэта ўсё гвалт, гэта, ну, гэта фізічны, эмацыйны, фінансавы гвалт, і гэта чалавек пасля выходзіць травмаваным з гэтых адносінаў, калі выходзіць. Вось, а нешта добрае. І напрыканцы, то бок вы можаце спусціць у бары увесь свой заробак, але калі вам за гэта прад'явяць дома, гэта аб'юз. Ведаеце, калі у вас рахункі не разам, і калі у вас грошы асобна, гэта вырашае ўсе Складанае пытанні. пытанне. Дзяніска, так, усе пытанні вырашаюць. А мы сёння чаму такія прыгожыя? Чаму? І увогуле, чаму мы такія прыгожыя было свята, таму што у нас, таму што свята было ўчора, а таму што у нас Ганна ёсць прышывалка. І мы хочам сёння павіншаваць ее з днём народзінам, які быў учора. Хто такая Ганна? Гэта наша калега, наша стылістка. І таксама гэта тая жанчына, якая прыходзіць, распавядае вам пра моду, і таму мы такія прыгожыя, шчаслівыя у чысценькам. Калі ў беларусы ў чысценькам, гэта Ганна прышывалка. Як гэта, дзень народзінаў, які наступіў, гэта вот ён быў учора. Мы цябе любім, Ганна. Ганна, дзякуй вялікі. І ў твой гонар гучыць музыка. А цяпер песня. Запер мяне да фізры. Я там сядзеў і з носа пускаў пузыры. Я прадстаўляў, як дзяўчонка з 9 Б. Ложыць мяне на лапаткі ў вольнай барбе. 7-4, табе 5. Ну-ка быстренько в кровать. Раскрывай свою тетрадь. Буду я проверять, проверять, проверять. 7-4, табе 5. Ну-ка быстренько в кровать. Раскрывай свою тетрадь. Буду я проверять, проверять. Годы прошли, раскидала по странах судьба. Вот чем закончилась вольная наша борьба. Где-то лежать пузыры и борцовка моя. Но у 9 Б возвращаюсь всегда. 7-4, табе 5. Ну-ка быстренько в кровать. Раскрывай свою тетрадь. Буду я проверять, проверять, проверять. 7-4, табе 5. Ну-ка быстренько в кровать. Раскрывай свою тетрадь. Буду я проверять, проверять.
мяне у 9 УБ. Я бы барбе навучыўся тада у цябе. Можа, была бы другая немного судьба. Бо не судьба, а сплошная одна борьба. 7-4, тебе 5. Ну-ка быстренько в кровать. Раскрывай свою тетрадь. Буду я проверять, проверять, проверять. 7-4, тебе 5. Ну-ка быстренько в кровать. Раскрывай свою тетрадь. Буду я проверять, проверять, проверять. 7-4, тебе 5. Ну-ка быстренько в кровать. Раскрывай свою тетрадь. Буду я проверять, проверять, проверять. 7-4, тебе 5. Ну-ка быстренько в кровать. Раскрывай свою тетрадь.